Перадачы для дарослых. Былі такія беларускія. У-ля-ля-ля-ля-ля. Тан-тан-тан-тан. Четыре слога должно быть. Телек, я так не глядела телек, что капец. Здравствуйте, дорогие товарищи и друзья. Вітаем, шаноўнае спадарства. Привет! Прывітанне. Привет! Мы очень скучали по вам, нашим зрителям. Прывітанне, сябры, ізноў! Прывітанне, даражэнькі. Так, Ксенія, зараз у нас іншы настрой. Сёння у нас спаборніцтва. Ну вы, пэўна, сумавалі па нам, правда? Ну, крышачку. Если вы по нам тоже скучали, то можете ставить что? Падабайку. Падабайку, конечно. Писать комментарии о том, что вы скучали, правда. Сёння мы будзем узгадваць перадачы беларускага тэлебачання 90-х і 2000-х гадоў. Ага. Просто телепередачи. Насколько у тебя хорошо с телепередачами, если ты в них не снимаешься? Ну, к слову, я не могу сказать, что я прям смотрел телек белорусский в 90-х особенно. Ну да, ты же в 90-х еще и почти не родился даже. Хорошо, давайте. З якой тэлепраграмы гэтая аўдыёзастаўка? Это кантри белорусская? Ну, что-то про дачу. Я не ведаю. Какой-то дачный вайб. Может быть, это там, где Илья Митько готовился с гостями? Что-нибудь такое. Что тебе да подороже подобное? Вот, а как это записки? Ты что, знаешь, что ли, знаешь? Подороже дилетанта? Я тоже об этом подумала, но я решила чуть-чуть Ну, вообще, к послушать. слову, у меня такая была ассоциация, что это какая-то охота и рыбалка. У меня Ну, какое-то ты ощущение, что, что это типа, знаешь, это дачный ответ, вот это вот, что-то типа такое дачное, какой-то сад-огород. Про дачу что-нибудь могло быть. Это сад и огород? Была такая программа? Нет? Ну не, я думаў, гэта ўсё нармальна, мама, але Нет. крышачку інш. Усё нармальна, мама? А, серьезно? Усё нармальна. Там же другая мама. заставка была. Дрын, дын, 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 дын. Да? У нее был такой заставка? А, это Грибалевой передача. Что? Это саундтрек «Все нормально, мама»? Усё нармальна, мама выйшла ў 1994 годзе, а яе вядучай была яскравая і артыстычная Ларыса Грыбалёва. Гэта я, Ларыса Грыбалёва, і зноў уламілася у вашу хату праз экран тэлевізара. У праграме можна было ўбачыць самыя новыя песні, у тым ліку і беларускамоўных выканаўцаў. Запамінальны джынгл праграмы быў заснаваны на песні Элвіса Прэслі «That's all right». Все нормально, мама. Дрем, дем, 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 дем. Yeah. Вот эта передача, на самом деле, я ее помню с детства, и она мне очень нравилась. Я даже не помню, что там было, но меня просто привлекало то, что там девушка-ведущая что-то прикольное задвигала. У мяне была мара. Калі мы рабілі легенды лайф, я як мага хутчэй хацеў зрабіць выпуск пра Элвіса і каб Ларыса Грыбалёва заспявала гэтую песню. Заспявала? Так. That's all right now, mama. Any way you do. Класс. Дзякуй, Ларыса. Девушка делает новости и все ждет чего-то в скорости. Я тоже почему-то себя на нее проецировала. Лариса Грибалева, что со мной не так вообще? Ты видела себя Ларисой Грибалевой? Ну, не знаю, она почему-то из всего белорусского телевидения была для меня каким-то вот этим... Но она была супермедийной, суперизвестной. Она была звездой. Нездарма спокон веку казалі, што ад бабы пахне дымам, а ад мужика ветрам. Любяць яны вандроўкі. Ой, так это ж Юля. Это ж Юля. Кто такая Юля? Это Юля Высоцкая. Сырники-то не памятаешь? А, Легендарные конечно, да. Слушай, Высоцкая. Высоцкая. Ну ладно, доверюсь интуиции. Не ведаю докладно, какая это программа. Мне нравится в слове карамболь слово боль. Ну что, раз, два... Так. Не, ну ты што, карамболь гэта перадача Егора Хрусталёва. Гэта, Да? Ну вот, я так, не шарю. Інтэрв'ю і ўсё. Но я вот гэта. Высоцкую познала. Это она яшчэ кухарить не пачала. Юлия Высоцкая, которая сырнички Сырники пекла. Юлии Высоцкой. Ой-ой-ой. Пышненькие, невероятной нежности. Я таких нежных сырников никогда раньше не пробовала. Лучше бы она, конечно, не уходила в готовку, а осталась. Если честно, очень захотелось сырничков сейчас. Слухай, ну мне падаецца, Абібок гэта был такі дайджест культурны, там всяких кіно, музыка, канцэрты, так. Абібок. Яшчэ адна займальная перадача БТ 90-х. Уяўляла сабой дайджест культурнага жыцця за тыдзень. Вядучымі яе ў тым ліку былі Алена Мультан і Юлія Высоцкая. З якой тэлепраграмы гэтая аўдыёзастаўка? Ну вот это подороже, вот это. С этим мужчиной? Мужчина с этим. Это «Подорож дилетанта»? Так, дакладна. А вот это «Подороже дилетанта». Я уже хотел жать, мой вариант был выжить любой ценой с Бэром Гриллсом. Дилетантов. Подороже дилетантов. Во, всё. Пришло, спасибо, спасибо. Дзень добры, панове! Мястэчка Даўгінава. Падарожжа дылетанта з'явілася ў 2000-х і выходзіла на тэлеканале БТ, а затым на СТБ. Яе аўтар і вядучы Юрый Жыгамонт. За час існавання перадачы было створана некалькі сотняў выпускаў пра гісторыю беларускіх мястэчак і вёсак. Да, я Да. смотрел «Подорож дилетанта», но я, ну, помню, что там был очень этот колоритный мужчина в очках и у капелюше таким. Жигимонт, Жигимонт. Клас. Ой, мне нават так цёпла адразу на душы, калі я Жыгімонта успамінаю. Ну. Блин, очень приятный мужчина. Цікава, гэта Олег Хаменко рабіў гэты Ну, Джингл больш, ці не? больш Такое падаецца нешта. на яго, чым на троіцу. Нешта палаца падобнае. Які гурт напісаў застаўку да падарожжа дылетанта? Хотела сказать Виталик артист, но это я перепутала с «Моя краина Беларусь». Мне кажется, это вообще не старые Ольсы. У них не было такого фьюжена какого-то. Они вот именно аутентично так играют, да? Мой вариант такие. Будзе адзін, так хай будзе адзін. Зато будзе Так а зачем? яшчэ адзін варыянт. Зачем? Вось такая у мяне гульня. Окей. Ну, я паміж палацам і старым Ольса. Все. Прикольно, я даже не думала в ту сторону. Блин, ну почему? Ну, я не знаю, это единственная такая группа фолк, которую я знаю. Стары Ольса? Я паглядзела на Старольса і подумала, што, магчыма, могуць быць яны. Вось гэта прыкалдэса, калі стары Ольса ўжывалі гэтыя брейкбіты. А напишите, знаете ли вы заставку «Подобайки», кто поет и что за песня? Ну, дзякуй за пытанне, класна, цікава. Ой, пойду я в новую конюшню. Прывітанне, Олег Георгиевич. Прабачце, мы, бачыце, вырашылі, што гэта вы. З якой тэлепраграмы гэтая аўдыёзастаўка? Та-ра-ра-ра-ра-ра. Это ж Ведаеш? Daft Punk. Что, Daft Punk? Мы кекали с этого, Топ Гир какой-то. Это этот Daft Punk. Это точно не про кухню, не про новости. Та-ра-та-та-та. Чем жила тогда молодежь? Ну, я не Какие знаю. были В программы? 2000-х там же вон были это 5 у 5. А может, это про тачки что-то? Белорусская передача. Коробка передач, не знаю. Автопанорама. Это автопанорама? Да. Это да серьезно? Автопилорама. Алло, Павел Кореневский. Павел Вячеславович. Вячеславович там? Ну, такія хіты ўжывалі на СТБ хутчэй, гэта некая аўтапанарама. А, окей, машины там. А нехта яшчэ ўжываў Daft Punk таксама Robot Rock. Там Магчыма, же, так. Так. Быў нейкі фанат Daft Punk, карацей. І нічога ім за гэта не было. Пс. Я напоминаю, что авторское право изобрели в Беларуси только в 2008 году. Тэсты аўтамабіляў, інтэрв'ю з дызайнерамі і канструктарамі, абмеркаванне навін аўтапрома. Гэта ўсё пра аўтапанараму. Першымі вядучымі былі Дмітрый Шунін, Вадзім Аўсянкін, Павел Мурашка і Рыгор Камянюк. Выпускі выходзяць з 2001 года і па сённяшні час. Як называлася культурная тэлевізійная праграма, створаная ў 1992 годзе Сергеем Філімонавым? 92-й, калі я нарадзілася. Трэба назву напісаць? Блин, это же ролевая модель Саши Тобольского. Мне падаецца, ён распавядаў пра тое, што адбываецца, можа, у, А, культурная. у свеце, ну, у музыцы. Он, походу, там шмат такіх тэм. І не одну тэму, а пра шмат тэмаў расказваў у адной перадачы. Ох, я ничего не помню. Я не знаю, кто такой Сергей Филимонов, к сожалению. Культавая перадача «Відзьму не відзьмо», у якой Сяргей Філімонаў на беларускай мове распавядаў незвычайныя факты з галіны сусветнага шоу-бізнесу, кінапрэм'ер ды музыкі. У 2002 годзе беларускае тэлебачанне спыніла паказ праграмы, і яна перабралася на СТБ. А з 2012 по 2017 год выходзіла на тэлеканале «Белсат». На гэтым развітваюся і жадаю нашым гледачам усяго самага лепшага. Бывайце здаровы! Вот! Блин, тупые! Культурныя праграмы не глядзеў, але па мне гэта відна. Амаль не кожны дзень на лонгплеі ёсць каментары ад беларусаў, што гэта вельмі ім нагадвае Сергея Філімонова, і, ну, не тое, каб ён быў маім рэферэнсам нейкім, але, ну, гэта просто тое, што Inspiration, адклалася так? Адклалася з дзяцінства. Я шмат глядзеў Філімонова, я шмат слухаў Славу Бондаренко ці Тому Лісіцкую на Альфа радыё, ведаеце, гэта Тамара. все такія вельмі спакойныя, павольныя галасы, якія нешта цікава распавядаюць. І таму гэта было для мяне такім родным нечым. Ёсць цікавы выпуск на міністэрстве культуры, прысвечаны Сергею, паглядзіць. З якой тэлепраграмы гэтая аўдыёзастаўка? Который день ты маешься от скуки, пришла твоя пора. Бери. Суперлото. Суперлото. Который день ты маешься от скуки, пришла Суперлото. А как это посчитать? Интересно, как это посчитать, когда ты говоришь вперед кнопки? Хто спявае застаўку з «Суперлото»? Все, пиши, ну, все правильно. Ну, Бьянка и повар, получается. Я не знаю, кто такой повар. Мне кажется, это голос Бьянки. Так гэта ж Честно. было раней, мы казалі аб гэтым у мінулым выпуску. Слушай, ну это вообще голос мужика, ну, похож, конечно, на Чуки Гек. Но как будто... Ладно, ну пусть будет три, но мне кажется, это Бьянка. Ну, может, она просто как-то называлась не так. Цікава, Ксения, адкуль вы ведаеце? Вот я отказ написала тут ниже. На здароўе. Я прощаю. У яго яшчэ некая мянушка была. Яго Саша клічуць. Повар спрашивает повара. У мяне нават яго дыск быў. Ого! Так, вельмі таленавіты хлопец быў, не ведаю, дзе Я ён не зараз. ведаю, кто такие повар. Зевай, покупай. З якой тэлепраграмы гэтая аўдыёзастаўка? Созоря надей? Нет? Я чегось не захотела. Я думала сразу ты типа, почему-то да. Вместе мы. Что это? Сузорье людей? Та-ра-та-ра-та-та. Звездный дилижанс. А, да, ну вот. Звездный дилижанс. Блин, ну это что типа... Ой, Фабрика звезд вот эта, которая, нет? Да, Звездный Академия. дилижанс. Ты ж не Академия, ты ж ведаешь эту песню Академия А там талантов. нет песни, нет. Там нема, да? Мне кажется, нет. Звёздны дилижанс — тэлевізійны конкурс маладых выканаўцаў. Беларускі аналаг «Фабрыкі звёзд». Выходзіў на СТБ ў 2005 годзе. Сярод фіналістаў праекта былі ў тым ліку Каця Айова і Ганна Шаркунова. Я не глядзеў, насамрэч я просто пераглядаў Это вот Аня, так? Аня, Катя Иванчикова, Герман і усялякія там. Оттуда же все просто знаменитости. Айова. Айова. Анечка Шаркунова, по-моему, оттуда. Шаркунова, наша беларуская Рыяна. Напишите, Анечка, калі ласка, мы у табе каментарах, прывітанне каб Ганна перадаем. Шаркунова выкладала часцей свои песни. Так, выкладай, Аня. Ну, в общем, классная была передача, молодцы ребята и все такое. Это был белорусский аналог «Фабрики звезд». Хотел сказать, что перамагла, мне падаецца, Шаркунова, так? Катя? Не Шаркунова перамагла, кто? Герман. Герман. Мы не ведаем, хто перамог насамрэч, але там была яшчэ Катя Айова, так? Ну, позор, конечно, что Ну, я поделать. просто чакаю, калі песні пачнуцца. Ну да, На сложно. перадачы я не здольна. Мне кажется, мы с Юлей все детство были заняты тем, что после школы ходили в музыкалку. Дякую вам, что были с нами. Дякую, Лиза. за выпуск. Мы з вами развітваемся і спадзяемся яшчэ на сустрэчу. Ставце падабайкі, падпісвайцеся на новы канал. Пишите ваши любимые передачи белорусские. Пішыце ў Пакуль, каментарах, ці пакуль. трэба нам з Ксеніяй сюды Увогуле прыходзіць. Так, ці трэба тут бываць часцей. Дзякуй вялікі за ўвагу. Пакуль! Любім, цалуем. Буські. Пакуль. Пока! Пакуль. Я памятаю, 5 у 5 был Децл, які казаў: раз, два, 5 у 5, начинаю искать там что-то, ла-ла-ла. У яго там один раз узялі інтэрв'ю, і пасля гэтае слово наставілі у заставку. Так. Ну класс, нормально.